Добрый дзень, паважанае гаспадарства. Вось наступная вёска спакон вякоў мае назву Ігнацова. Але ж спакон вякоў на нашай зямлі чужыя ўлады, якія не паважаюць ні нашу культуру, ні нашу мову, ні нашу гісторыю. А вось яе суседка мае назву Дзесятнікі. І гэта назва пры ўсіх уладах дзесятнікі. Гэта вёска вядома самым вялікім на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь нямецкім могільнікам часоў Першай сусветнай вайны. Тут пахаваны як нямецкія, так і расійскія вайскоўцы, якія загінулі з 1915 па 1919 год. З большасці тут ахвяры 1916 году. Гэта захаванне было прыведзена ў прыгожы стан і даведзена да парку польскімі ўладамі ў 1922 годзе. Пры паляках тут быў парк. У святы сюды прыязджалі брычкі, легкавыя машыны, паны і моладзь тут бавілі час. Кругом могільніка выкладзена вось такая прыгожая каменная сцяна. Вельмі якасна зрабілі палякі. А вось там знізу працякае наша рэчка, Гальшанка. Монументальная ратонда вось з гэтым арлом была выраблена ў 1916 годзе у горадзе Брэмен архітэктарам Болманам. У 1939 годзе сюды заехаў савецкі танк. І ён катаўся па гэтых магілах і псаваў гэтыя пліты. А потым мясцовы старшыня сельсавета папрасіў вайскоўцаў прыцягнуць сюды гармату. Яны прыцягнулі сюды гармату і стрэльнулі па гэтым арлу. Ён быў пашкоджаны моцна, гэты арол. Частка яго была адбіта, а рыкашэтам забіла аднаго салдаціка. Яго тут дзесьці і пахавалі. І пасля гэтага перасталі здзекавацца над помнікам. До новых сустрэч, паважанае гаспадарства.